Самое важное и цікавае ў рэпартажах наших корреспондентов. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Ад маштабнага азелянення да запуску новых смеццеперапрацоўчых комплексаў вынікі года добраўпарадкавання абмеркавалі на пасяджэнні аблвыканкама. З той ідэй для Беларусі моладзь паўночнага рэгіёна прадставіла свае распрацоўкі на абласным этапе рэспубліканскага конкурсу. Упэўненая перамога жаночая каманда спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы нумар 2 горада Оршы выйграла першынство паўночнага рэгіёна па баскетболе. Віцебская вобласць падвяла вынікі года добраўпарадкавання. Важную тэму абмеркавалі на першым сёлетнім пасяджэнні аблвыканкама пад старшынствам новага кіраўніка рэгіёна Александра Рагожніка. 2025 даў старт пяцігодцы якасці, і Прыдзенскі край узяў на сябе павышаныя абавязкі. Стаяла мэта не проста навесці парадак, а кардынальна змяніць аблічча гарадоў і пасёлкаў ад маштабнага азелянення да запуску новых смеццеперапрацоўчых комплексаў. Са складанай задачай справіліся. Рэгіён літаральна заквітнеў. Толькі ў Віцебску высадзілі рэкордныя 2 мільёны кветак. Па ўсёй вобласці з'явілася больш за 40 тысяч новых дрэў. Асаблівую увагу надалі ўдасканаленню інфраструктуры. Адрамантавана амаль 270 кіламетраў рэспубліканскіх дарог. Абноўлены прыпынкі і чыгуначныя платформы. З'явіліся ў вобласці і новыя знакавыя аб'екты. Сярод самых важных плошча сцяга і герба ў Віцебску і монумент дрэва жыцця на мемарыяле «Пятый полк». Объемы работ значительные во всех сферах жизнедеятельности населения. Это и сфера ЖКХ, инженерно-транспортная структура, вопросы экологии, естественно, объекты сельского хозяйства не остались без внимания. На территории Витебской области произведено реконструкция, ремонт, благоустройство 33 знаковых объектов, которые имеют социально значимое значение для населения во всех районах нашей области. Серьезные объекты были разработаны в области обращения с отходами. Это Новополоцкий мусоросортировочный завод, также инженерно-транспортная структура, мосты, дороги. Достаточно уделяется внимание объектам воинских захоронений. Год благоустройства закончен, но работа по наведению порядка на земле продолжается. Эта работа уже планируется и на 2026 год в рамках постановления 668 о наведении порядка на земле и благоустройстве населенных пунктов. Да марафону чысціні ў год добраўпарадкавання далучыліся і самі жыхары Віцебскай вобласці. Яны актыўна ўдзельнічалі ў суботніках, прапаноўвалі і рэалізоўвалі грамадзянскія ініцыятывы. Дзякуючы гэтаму ў райцэнтрах з'явіліся новыя інклюзіўныя дзіцячыя пляцоўкі, абноўленыя крыніцы і скверы. У маштабных суботніках і акцыях па пасадцы лесу прынялі ўдзел амаль 600 тысяч жыхароў рэгіёна. Карысныя прысмакі, турыстычны бот-гід «Разумны горад». Каля 7 дзясяткаў распрацовак прадставіла моладзь паўночнага рэгіёна на абласным этапе рэспубліканскага праекта «100 ідэй для Беларусі». Юнакі і дзяўчаты прэзентавалі свае самыя смелыя ідэі ў розных галінах. Ад сельскай гаспадаркі і прамысловасці да нацыянальнай бяспекі і экалогіі. У свет інавацый адправілася наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Чипсы з бурака, зефір з бульбы і морквы, сироп зайвы. Альтэрнатыўны варыянт прысмакаў знайшлі аршанскія школьнікі. Гэта не толькі смачна, але і карысна. Пачастункі прыгатавалі з экалагічна чыстых прадуктаў, якія вырошчваюць самі. За аснову ўзялі старадаўнія беларускія рэцэпты. Выпекаем это все в печи, в чугуне. Мы не используем сахар. У нас есть заменители. Мы эти рецепты брали из книги 19 века «Княгиня Литовская». Мы хотим приучить молодежь, и не только молодежь, к здоровому и правильному питанию. У разумны горад вырашыў ператварыць докшыцы мясцовы школьнік Назар Аліеў. Ён прадстаўляе інтэрактыўны праект адразу з некалькімі распрацоўкамі. Сучасныя тэхналогіі дазволяць палепшыць меры бяспекі ў раённым цэнтры. Это продвинутый светофор, он служит для машин-пешеходов, чтобы было безопасное движение. Этот датчик вторжения, он может использоваться на предприятиях различных и на охране. Когда он обнаруживает, что периметр нарушен, он подает сигнал. Адразу некалькі удзельнікаў на абласным этапе конкурсу прэзентавалі аўтарскія настольныя гульні. Адна з іх знакоміць з гісторыяй і культурой Беларуси. У нас есть цветные категории, каждый учащийся у нас выбирает. Эта категория отвечает на вопрос, например, про Ефросинью Полоцкую. Да? Есть также с категории литературы, да, про Янку Купалу. Наш формат отвечает запросу на образовательно-развлекательную, как в школе, и для детей, для подростков, для студентов непосредственно, филологических, исторических факультетов. Также
дальше это можно развивать и в сторону туризма. Усяго свае інавацыйныя праекты і навукова-тэхнічныя распрацоўкі прадставілі каля 70 удзельнікаў. Аграпрамысловыя тэхналогіі і фермерства, ахова здароўя, экалогія, грамадства і сацыяльная сфера. Моладзь заявіла пра смелыя ідэі ў розных накірунках. Идей очень много, ребята подошли, очень даже интересно, причем есть идеи, которые как бы родились со школьного учебника и дальше продолжаются. Очень много направлений по агропромышленному комплексу, что очень характерно для нашей Витебской области. Направления охватывают и экологию нашу. Очень интересные предложения, их очень много. Уйти от бутылок пластиковых, перейти к нашим экологическим пленкам, плюс к полиэтилену, который сегодня засоряет нашу экологическую среду, перейти к натуральному. Проект «100 ідэй» для Беларусі дае моладзі магчымасць прэзентаваць свае задумкі, а ў перспектыве рэалізаваць іх на практыцы, на карысць паўночнага рэгіёна і краіны ў цэлым. Інна Падрэцкая, Яўген Тарбенка, навіны Віцебск. Да новых рэкордаў на полі малады навуковец з Віцебска знайшоў спосаб павысіць гульнявую эфектыўнасць футбалістаў. Выкладчык факультэта фізічнай культуры і спорту ВДУ імя Машэрава Мікалай Цішуцін правёў спецыяльнае навуковае даследаванне і распрацаваў асаблівыя варыянты трэніровак. Падчас такіх заняткаў спартсмен не толькі паляпшае свае фізічныя здольнасці, але і развівае увагу, логіку, памяць і іншыя навыкі. Праект маладога вучонага высока ацанілі на моладзевым конкурсе навуковых і творчых работ «Навука будучыні». Яго праводзіць Нацыянальная акадэмія навук Беларусі. 5 прадстаўнікоў Віцебскага дзяржуніверсітэта сталі пераможцамі ў розных номинациях. Особенность двигательно-когнитивных упражнений заключается в том, что необходимо одновременно решать и двигательную задачу, и когнитивную. А общепринятые такие стандартные упражнения, которые в настоящее время используются, это просто двигательная задача. В настоящее время наши результаты используются в учебно-тренировочном процессе футбольных клубов. Мы считаем, что они будут положительно влиять на их игровую эффективность и на спортивный результат всей команды. В этот раз, в очередной раз, наши молодые ученые 5 работ стали победителями этого конкурса. Причем в самых разных номинациях. Это и физика, математика, информатика, это химия и природопользование, это инновации в АПК, это и будущее медицины. Мы, конечно, радуемся этим победам и, безусловно, уверены, что наши молодые ученые обязательно вырастут в серьезных маститых ученых, для этого есть задел. И машеровская наука, как всегда вносила, так и будет вносить вклад в развитие нашей Витебщины и нашей родной Беларуси в целом. Сёння Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Машэрава – цэнтр генерацыі новых ідэй. З першага курса студэнты далучаюцца да навуковых даследаванняў, якія праводзяцца ў розных галінах: выкарыстанне інфармацыйных тэхналогій у эканоміцы, біяхімія і экалогія, удасканаленне адукацыйных методык. Выстава дацэнта Дисцимус адкрылася на мастацка-графічным факультэце ВДУ імя Машэрава ў рамках чарговай навукова-практычнай канферэнцыі выкладчыкаў, навуковых супрацоўнікаў і аспірантаў. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 40 карцін, выкананых у розных жанрах – жывапіс, графіка, скульптура. Праз мастацтва аўтары творчых работ выкладчыкі факультэта паказваюць студэнтам, што кожны павінен развівацца як у творчай, так і ў навуковай дзейнасці. Выставка носит такой характер не столько показать студентам «смотрите, как я могу», а столько показать то, что каждый преподаватель, несмотря на то, что вот на выставке представлены разновозрастные группы преподавателей, от преподавателей-стажеров до профессоров нашей кафедры, несмотря на свой многочисленный большой жизненный опыт, каждый из преподавателей все равно старается научиться чему-то новому. На этой выставке у меня представлено 2 скульптурных портрета. Это бюст хранителя ботанического сада Витебского, Никольского Леонида Дмитриевича. Вторая работа – это портрет нашего бывшего ректора Виноградова Виктора Никоновича, профессора, который являлся сам выпускником художественно-графического факультета. Наши педагоги не только занимаются наукой, они также сильны в области творчества. То есть те педагоги, которые работают в университете, они как профессионалы
дают свои знания, опыт, то, что они умеют, делятся тем, что они знают. Арганізатары плануюць зрабіць выставу дацэнта Дисцимус штогадовай і прыцягнуць больш удзельнікаў. Убачыць экспазіцыю на мастацка-графічным факультэце ВДУ імя Машэрава можна до 20 лютага. Зайсці ў кожны дом і нагадаць правілы бяспечных паводзін у побыце. Ратаўнікі распачалі прафілактычныя рэйды ў рамках акцыі МНС «Дом без пажару». Гэта звязана з ростам колькасці ўзгаранняў і загінуўшых у агні людзей. Каб папярэдзіць трагедыі, трэба праверыць супрацьпажарны стан жылых дамоў і пагаварыць з людзьмі пра бяспеку. Як зімуюць жыхары Віцебскага раёна, даведаўся наш корэспандэнт Сергей Іскол. З надыходам зімы ў ратаўнікоў дзве бяды – лёд і агонь. Дакладней, аматары зімовай рыбалкі і пажары. І калі з першымі сітуацыя зараз спакойная, то статыстыка па ўзгараннях расце. Неабходны ўзмоцненыя меры, больш актыўная прафілактыка. У вёсцы Сакольнікі Віцебскага раёна на маршруце спецыялістаў некалькі дамоў. Асаблівая ўвага шматдзетным сем'ям, людзям з інваліднасцю, пенсіянерам і тым, хто злоўжывае алкаголем. Як паказвае практыка, далёка не ўсе клапоцяцца пра ўласную бяспеку. Супрацоўнікі МНС указваюць на недахопы і на першы раз папярэджваюць. Дверца топливника, она разваливается. Ее нужно заложить кирпичом, чтобы не было вот этих отверстий. Замазать, все как положено. Также у вас, я так понимаю, сушатся вещи на печке и дрова. Так не должно быть. Вам сутки срока на устранение вот этого вот нарушения. Хорошо. Да. Вы должны понимать, что это ваша безопасность. Па статыстыцы да трагедый прыводзяць парушэнні правілаў эксплуатацыі пячнога ацяплення, неасцярожнае абыходжанне за агнём і шкодныя звычкі. Таму дамы, якія трапілі ў блэк-ліст, супрацоўнікі МНС наведваюць не адзін раз, каб нагадаць элементарныя правілы паводзін у побыце і растлумачыць, што наяўнасць аўтаномнага пажарнага апавяшчальніка, своечасовы рамонт печаў, а галоўная уважлівасць – ключавыя складаючыя бяспекі. У нас в этом году уже за 3 недели произошло 35 пожаров только по причине нарушений правил эксплуатации печного отопления. Вот сейчас вы эксплуатируете печь с нарушениями. Понятно, мы сами знаем, что об этом. Ну, вы знаете, но вы должны привести ее в соответствие. С пачатку года у Віцебскай вобласці здарылася амаль 90 пажараў. Гэта ўдвая больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Узрасла і колькасць загінуўшых. Каб стабілізаваць сітуацыю, ратаўнікі распачалі маштабную прафілактычную акцыю. Специальное профилактическое мероприятие «Дом без пожара» с 21 по 26 января проходит в 3 регионах Витебской области. К сожалению, нарушения встречаются, и они есть практически в каждом доме. Где-то притопочный лист неустановленного размера, где-то уже наблюдаются сквозные трещины в печном отоплении. Такие рейды, они важны для самих граждан, чтобы их немножко простимулировать для выполнения и устранения тех недостатков, которые они сами же видят, но почему-то откладывают их устранение. Такими общими усилиями, в принципе, мы стабилизируем ситуацию с пожарами и гибелью людей от них в Витебской области. Комплексную прафілактычную работу супрацоўнікі МНС працягнуць і пасля завяршэння акцыі, каб жыхары паўночнага рэгіёна перазімавалі камфортна і бяспечна, незалежна ад цыклонаў і іншых капрызаў надвор'я. Сергей Іскол, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі раён. Метады і меры барацьбы са шкоднымі звычкамі абмеркавалі ў Віцебску. Форум цвярозасці гарадскія ўлады арганізавалі ўпершыню ў рамках праекта «Здаровыя гарады». У абмеркаванні актуальнай праблемы прынялі ўдзел педагогі, псіхолагі, ідэолагі і работнікі сацыяльнай сферы. Апошнім часам назіраецца тэндэнцыя да зніжэння спажывання алкаголю, асабліва сярод маладых людзей, якія свядома выбіраюць здаровы лад жыцця. Эксперты адзначаюць, што выключна забаронай праблему п'янства не вырашыць. Неабходна з дзяцінства фарміраваць у падрастаючага пакалення адказныя і беражлівыя адносіны да ўласнага здароўя. Цвярозасць павінна стаць нормай жыцця. Практически треть молодых людей активно вовлечены в процесс курения, что очень печалит нас. И действительно, это проблема. То же самое с потреблением алкогольных напитков. Распространенность этой проблемы вызывает определенные беспокойства, поэтому мы и занимаемся профилактикой. Но
катастрофического ничего нигде нет. Все это исправимо. В истории нашего народа есть замечательный пример начала 20 века, когда священник, врач, педагог в такой связке работали, формировали эти трезвенные убеждения еще с детства. И задача в какой-то степени нам эту традицию возродить. Вот, когда, опять же, все здравые силы общества, в том числе бизнес-структуры, информационные представители, они смогли бы консолидироваться и вот решать эти задачи, чтобы трезвость стало модно, а стало очевидно, что это преимущество. У Віцебску функцыянуе епархіяльнае братэрства «Цвярозасць», каб дапамагаць людзям з алкагольнай залежнасцю. Як вынік, каля сотні гараджан пазбавіліся шкоднай звычкі і прынялі зарок цвярозасці. У Лепелі індывідуальны прадпрымальнік прысвоіў грошы ад рэалізацыі аўтамабільных шын. Узбуджана крымінальная справа. Восенню 2025 года мужчына пачаў працаваць спецыялістам па продажам у адной з арганізацый. Пры гэтым грошы кліентаў, пералічаныя па безнаяўным разліку, кампанія атрымлівала, а вось наяўную выручку прадпрымальнік пакідаў сабе. За 2 месяцы такім чынам ён прысвоіў каля 18 тысяч рублёў. Проверка выявила недостачу, и история перешла из бухгалтерских отчетов в материалы уголовного дела. На допросе подозреваемый объяснил свои действия накопившимися долгами. В отношении 28-летнего мужчины возбуждено уголовное дело по статье «Присвоение имущества лицом, которому оно вверено, совершенное в крупном размере». Раней лепяльчанин да крымінальнай адказнасці не прыцягваўся. На сённяшні дзень ён у поўным аб'ёме кампенсаваў шкоду арганізацыі. Расследаванне крымінальнай справы працягваецца. Колькі слоў аб спорце. Жаночая каманда спартыўнай дзіцяча-юнацкай школы нумар 2 горада Оршы стала пераможцай першынства паўночнага рэгіёна па баскетболе. Спрэчку на паркеце вялі 13-14гадовыя спартсменкі. Канкурэнцыю аршанкам склалі выхаванкі ДЮСШ Віцебскага раёна і прадстаўніцы абласнога клуба па гульнявых відах спорту. У адрозненне ад саперніц аршанская каманда выступае ў рэспубліканскай дзіцяча-юнацкай лізе «Слодыч». Яна мае дастаткова гульнявога вопыту і спаборніцкай практыкі. Гэта дазволіла спартсменкам дамінаваць на паркеце. Есть команда в Орше практически каждого возраста. Единственное, в Витебском районе, да, у нас также представители на каждой возрастной группе есть. Ну а в Витебске, да, единственная команда, последние девочки 2011-2012 года рождения, к сожалению. Потому что на данный момент нет тренера-преподавателя, который работает на женском отделении. Ушла в декретный отпуск, надеемся, что вернется и у нас опять возродится женский баскетбол. Мы тренируемся 6 раз в неделю. Тренер нам на тренировках показывает все упражнения, которые нам надо делать. Отрабатываем мы защиту, бросок, тактики всякие. Наверное, сыгранности в команде не хватило в этой игре. Ну, комбинаций надо было делать больше. Передач давать, наверное, больше надо было. А так в защите хорошо отстояли. Ну, шансы у нас были, как бы, мы старались. На базе аршанскай каманды будзе сфарміраваная зборная Віцебскай вобласці. Дзяўчаты абароняць гонар паўночнага рэгіёна на рэспубліканскай арэне. Першынство Беларусі па баскетболе ў сярэдзіне лютага пройдзе ў Гродні. Важные и самые цікавые новины з жыцця Віцебскай вобласці доступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжеты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і подписывайтеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага, убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Облгидромету, у ближайшие сутки по области будет воблачно, а местами невеликий снег на особных участках дорог гололедица. Ветер усходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -9, -14, днем -6, -11. У Витебску будет воблачно, без істотных опадков, на особных участках дорог гололедица. Ветер усходний 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -11, -13, днем -9, -11.